Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашук, як звычайна абмяркоўваем падзею Беларусі і за яе межамі, і зараз пра самыя актуальныя падзеі і тренды мы паговорым з нашим гостем, амерыканістам, дарадцам агентства еўраатлантычнага супрацоўніцтва Антоном Пяньковскім. Добрый день, Антон. Вітаю, спадар Зміцер, вітаю, паважаныя гледачы. Бачите, сур'ёзныя тэмы гатовы абмеркаваць эксперт, таким вот голосам Левітана фактычна нам тут зараз пачаў гаварыць. Антон, жарты жартамі, але шмат цікавых тэмаў мы з вами запланавалі абмеркаваць, але давайте да учорашняй навіны. Я кажу пра вызваленне 18 вязняў, з іх 15 чалавек былі палітычныя і 11 з гэтых палітычных жанчыны. Зразумела, што гэта Лукашенко паказвае сваю, дэманструе нібыта гуманнасць да 8 сакавіка, але ў дадзеным аспекце мне цікава з вами абмеркаваць рэакцыю Вашынгтона на гэта. Дакладней, не ўсяго Вашынгтона, безумоўна, а Коула, конкретно спецпрадстаўніка прэзідэнта Трампа по Беларусі. Коул ухваліў такое рашэнне, такое дзеянне Лукашэнкі, але ў той жа час адзначыў, што ну вось я вітаю, але вот мяне ўсё ж таки прэзідэнт Трамп азадачыў тым, каб я змагаўся за вызваленне 1300, ці там якая лічба узгаданая, ну, маўляў, пра вось такую лічбу ідзе размова, і гэтае вось чаканні. Як вы перакладзеце з такога твітарска-дыпламатычнай мовы на звычайную, што як вы счыталі гэтую рэакцыю Коула? Так, сапраўды, перш за ўсё я мушу выбачыцца, я сапраўды учора трошачку сарваў голас, таму паважаныя слухачы будуць крышачку пакутаваць вось ад сённяшняй размовы, вельмі верагодна, але ж ўсё ж такі да пытання. Так, тут трэба трышачку адзначыць акцэнты, пераклад, бо сапраўды спецпрадстаўнік прэзідэнта США па Беларусі Джон Коул ухваліў гэтае вызваленне. Я б не казаў, што там гучала нейкае але, я б гэта ўсё ж такі пераклаў як бо, што бо мяне прызначыў прэзідэнт Злучаных Штатаў змагацца за вызваленне ўсіх, і там была не пазначана дакладная лічба, колькі яны лічаць усіх. Так, па мінулому годзе мы можем абапірацца там на 1500 альбо 1300, там згадываліся амерыканскім чынаенствам розныя лічбы, і нагадаў дакладную лічбу, колькі па меркаванні амерыканскага ўрада зараз яшчэ застаецца палітвязняў у Беларусі. Я б гэта пераклаў як ухваленне гэтага шагу, перш за ўсё. Тое, што яны лічаць, што нават такімі маленечкімі крокамі рэжым Лукашэнкі трымае сваё слова і пакрыху вызваляе палітвязняў, які незаконна трымаюцца за кратамі ў Беларусі. Нагадаў, што спецпрадстаўнік нагадаў, што ўсё ж такі яшчэ значная частка, большасць палітвязняў яшчэ застаюцца за кратамі, але ж немагчыма не вітаць нават такія маленькія крокі. Ну і вы згадалі, што меркавана такім чынам Александр Лукашенко спрабуе падкрэсліць сваю нібыта гуманнасць адносна жанчын напярэдадні 8 сакавіка, але ж не кожны год мы назіралі вось падобныя крокі, асабліва адносна палітычных зняволеных у Беларусі. То бок усё ж такі пэўны працэс ёсць. Мы назіралі апошнія месяцы, як усё ж такі па кроку Злучаныя Штаты і рэжым Лукашэнкі выкарыстоўваюць такія маленечкія крокі не толькі адносна грамадзян Беларусі, не толькі адносна палітзняволеных, але ж тут трэба ўзгадаць яшчэ грамадзян Украіны, грамадзян іншых краін, якія вызваляліся рэжымам Лукашэнкі. То бок Злучаныя Штаты падкрэслілі, што яны лічаць праблемай, дзеля вырашэння якой яны гатовы працаваць і ісці на тыя ці іншыя саступкі.
суткі, ёсць досыць канкрэтная па іх меркаванню лічба, і далей гэта ўжо пытанне там узаемных крокаў. То бок зараз мы апошні год нават мы назіраем вельмі канкрэтную рыторыку, такую фактычнага кшталту разглядання, што лічыцца праблемай і якімі канкрэтнымі крокамі гэта праблема будзе вырашацца. Гэты падыход, зноў-такі, мы мусім узгадаць 2020, нават 21-22 год, досыць моцна адрозніваецца ад такога каштоўнасна-абстрактнага падыходу заходняй палітыкі адносна Беларусі, так званая вялікая занепакоенасць, за якой, на жаль, не стаяла канкрэтных крокаў, якія бы праводзілі да вызвалення людзей і спасення чалавечых жыццяў. Але калі казаць про троху развіццё, тому что калі учора стала навіна, гэта прыйшла пра гэтае вызваленне, мне там людзі, якія датычныя, скажем, не да палітычных нейкіх актыўнасцяў, а менавіта по дапамозе с валанцёрскай працай і гэтак далей, сказалі: ну як же ж так, мы чакалі значна больш, там 300, там 500, увогуле размова как бы ішла, что там тыдзень ці два таму, что уже можна чакаць і трэба рыхтавацца і гэтак далей. Дык я кажу, у любым выпадку гэта вызваленне, яно не по амерыканскім трэку, что гэта нібыта по трэку гуманітарным, які вядзе, как бы асобна ідзе Лукашенко вось гэта ўсё прасоўвае. Таму вось ўсё ж таки рэакцыя на вызваленне, якое было не ў межах гэтых перамоваў амерыканска-беларускіх, і кол на яго адрэагаваў. Гэта знак таго, што перамовы с амерыканскім бокам заціхлі, і кол дае знак, что добра, да, але давайте вот і по нашаму трэку ісці. Ці вот як это ўспрымаеце вы? Я вымушаны з вами трошечку не пагадзіцца у падыходзе такого размеркавання на два розных падыходу. Зноў-такі, да прыходу Дональда Трампа у Белы дом у мінулым годзе, вось так званага гуманітарнага трэга Лукашэнкі, дзе ён зноў-такі нібыта вспомніў пра гуманітарныя патрэбы, пра тое, што вось трэба працаваць яшчэ на нейкае рэнамэ гэтага міратворца і самага гуманнага палітыка ў Беларусі. Гэтага падыходу просто не было, таму што хіба нібыта Лукашенко не разумеў, а навошта гэта яму. То бок з пазіцыі рацыянальнай ён мяркуе, што ён у адказ на падобныя гуманітарныя дзеянні можа нешта атрымаць узамен, альбо гэта можа неяк зблізіць яго, альбо нават гэта можа просто понравіцца нейкім заходнім дыпламатам альбо палітыкам. То бок я все ж таки не падзяляў гэтыя два трэкі на нейкія асобныя. Ўсё ж таки я мяркую, што гэты адзін і той же трэк, які распачала амерыканская адміністрацыя ў мінулым годзе, найбольш актыўным. І ўсё ж таки гэта яшчэ працяг. Так, для вялікіх вызваленняў, для вызвалення нейкіх топавых фігур мы неяк прызвычаіліся апошнім часам, што патрэбны візіты таго ж Кола, Келага, Крыстафера Сміта ў Беларусь. То бок гэта ўсё ж таки неяк абставляецца яшчэ і візітамі, заявамі, запанкамі, асабістымі там паведамленнямі, паштоўкамі і так далей. Вось. Але ж не трэба ўсё ж таки лічыць, што нейкая занадта маленькая група гэта не тое, што ідзе у стрыме амерыкана-беларускіх кантактаў. Перамовамі вельмі складана штосьці называць такого кулуарнага шталту, але ж давайте так дзеля вызначэння тэрмінаў назовем гэта кантактамі. Вось. І па-другое, зноў-такі у беларускай грамадзянскай супольнасці
зразумела, што вельмі высокія чаканні адносна вызвалення палітвязняў. Конечно, усім хацелася б, каб адразу там 1500, 2000 усе палітвязні адначасова выйшлі. Вось. І гэта такі абсалютны падыход, такая абсалютная логіка, яна цалкам зразумела. Але ж ўсё ж таки трэба сябе час ад часу нагадваць яшчэ і пра кампаратывісцкі падыход в параўнальным сэнсе, што на 15 чалавек менш за кратамі, гэта лепш, чым, напрыклад, было пазаўчора, калі гэтыя ж 15 чалавек былі за кратамі. То бок нават маленечкі крокі, гэта ўсё ж таки вымярэнне колькасцю чалавечымі жыццямі, і прыніжаць гэта такой логікай, што чакалася 100, а у нас толькі 15, ўсё ж таки мне падаецца трошачку непаважна. Тут не про павагу ці не павагу ідзе размова, ідзе про жаданне, каб як мага большая колькасць людзей як мага хутчэй апынулася на волі. І тут я ў прынцыпе прымаю ваш аргумент про тое, што найхутчэй за ўсё гэта не нейкі там асобны амерыканскі трэк, а тут асобны гуманітарны трэк Лукашэнкі без там прывязкі да амерыканскіх перамоваў. Хутчэй за ўсё, да, это в адным, але розніца яны толькі тым, что за тымі, каго рэжым хоча выкінуць з краіны, едуць дыпламаты, каб все ж таки вот суправаджаць гэтую групу за мяжу. Тыя, каго пакідаюць у краіне, тых, ну, то дзеля гэтага дыпламаты, той же самы Кол у Мінск не едзе. Можа быть, тут такая розніца, але якім чынам там вырашаюць, каго пакідаць, можна пакінуць у краіне, каго не, ну, гэта там, конечно, іншае. Я можа быть, пакуль, каб закончыць, закругліць гэтую тэму, хаця яна, безумоўна, будзе працягвацца і в наших іншых сустрэчах, бо сам працэс працягваецца, і пакуль з канца яму не бачна. Дык вось, пра заканчэнне гэтага працэса у такім аптымістычным поглядзе. Вось вы сказалі, ўсё ж таки лепей, калі выйшла 15 чалавек, хаця бы там ці 18, чым не выйшла б нікога. Але я так працягну, а яшчэ лепей было б, каб месцы гэтых 15 чалавек не занялі новыя 15 ці 30 ці 40 чалавек. І вось пра тэму спынення рэпрэсій. Ёсць якія-небудзь, даходзіць інфармацыя, гэта тэма ўсё ж таки прысутнічае ў перамовах, яна нейкім чынам педаліруецца, яна набліжаецца да нейкага прыняцця, вырашэння, там ці яшчэ як сказаць? Так, ну тут мы мусім адштурхнуцца трошачку у бок спекулятыўны, бо звесткі пра сутнасць перамоваў і вельмі шмат дэталяў мы ведаем праз інсайдерскія каналы, праз нейкія агаворкі ў публічнай сферы. Усё ж такі абодва бакі тут трымаюцца падыходу трымання сэнсу гэтых кантактаў, гэтых перамоваў за закрытымі дзвярыма. Тут я мушу нагадаць, што палітвязні Беларусі гэта вызваленне палітвязняў Беларусі з'яўляецца калі не другасным пытаннем, то нейкім таким побочным вырашэннем побочнай праблемы. Все ж таки галоўнае, што цікавіць амерыканцаў у Беларусі, гэта рэгіянальная бяспека. Гэта падкрэслівалася самім амерыканскім чынавенствам. Все ж таки, але добра, калі бакі ідуць на дээскалацыю, і у гэтым сэнсе вызваленне беларускіх палітвязняў з'яўляецца відавочным крокам на дээскалацыю з боку рэжыму Александра Лукашэнкі. Ці ён хоча падманваць амерыканцаў, ці не, гэта можна пакінуць трошачку асобна, але ж усё ж такі гэта разумеецца амерыканскім бокам як крок на дээскалацыю. Вось, адначасова з гэтым да вашага пытання. Мы маем вельмі абмежаванае разуменне, якога выніку хоча дамагчыся рэжым
у гэтых перамовах, наколькі далёка ён хоча зайсці вось у гэтых мерах по построению давера с амерыканцамі, і наколькі з'яўляецца першасным пытаннем прыпынення рэпрэсій или што разумеецца рэпрэсіямі, у нас вельмі няшмат інфармацыі. Вось таму я тут быў бы вельмі асцярожны і пакінуў бы гэта некім асобным пытаннем, пра якое нам зараз вельмі складана размаўляць, і любыя спекуляцыі на гэты конт яны могуць быць шкодныя ў сэнсе, што яны могуць стварыць нейкія трошачку завышаныя чаканні альбо даць людзям падмануць сябе з боку спецслужбаў рэжыму Лукашэнкі. Таму, разважаючы вось на гэтую тэму, я лічу, што трэба вельмі быць асцярожным, і, на жаль, у меня не мае зараз нейкіх дакладных крыніцаў інфармацыі, якія сцвярджалі б аб тым, што рэжым сапраўды ідзе не толькі па шляху вызвалення існуючых палітвязняў, але ж на такое комплекснае пытанне спынення рэпрэсію, бо літаральна зараз рэжым Лукашэнкі трымаецца на рэпрэсіях, і дзеля таго, каб іх спыніць, прабачце, вельмі такая наўпроставая логіка рэжым мусіў бы рэпрэсаваць тых, хто зараз ажыццяўляе гэтыя рэпрэсіі, то бок спыніць тых выканаўцаў там ніжэйшага альбо сярэдняга звена, бо спыніць вось тое, што яны як выканаўцы гэтых злачынстваў, меркавана можа толькі рэпрэсіі з боку самого рэжыма. Антон, і вот завяршаючы амерыканскі такі агляд вось з беларускім кантэкстам, хаця ўсё адно будзе прысутнічаць, але ось былі толькі што буквально пару дзён, як тыдзень таму, як з візітам у ЗША сустракаліся там і ў Дзярждэпе, і ў Белым доме, дзе толькі не сустракаліся, і прадстаўнікі кааліцыі за вызваленне палітвязняў у Беларусі. Ось Кавалеўскі, Гарбунова і Касцюгова былі, следам за імі, ці там вот таксама дзесьці паралельна быў Валерый Цыпкала, зараз яшчэ, відаць, знаходзіцца, і Ганна Канапацкая трошку раней таксама была. Такое адчуванне, што беларускае пытанне, з усіх бакоў, ва ўсе дзверы вашынгтонскага палітыкума там лезе шчыліны, заходзіць, даносіцца. Гэта добра ці не? І ці ўсё ж такі, я так разумею, от ва ўсіх пералічаных, а ёсць яшчэ Ціхановскі Сергей з Пракоп'евым, якія таксама там перыядычна з'яўляюцца на гарызонце амерыканскай палітыкі, з офіса ганцы таксама прыязджаюць, і часам яны даносяць розныя троху месседжы. Канапацкая дакладна нейкі іншы месседж адрозны ад усіх астатніх прывезла, калі там ввогуле у яе сапраўды нейкія сустрэчы былі, а не за сувенірамі ездзіла. Так вось, з аднаго боку добра, што як бы там ні казалі, што б не казалі, але беларускае пытанне на слыху там, ці вось гэтыя часам супярэчлівыя месседжы могуць нашкодзіць справе? Ультыматыўны адказ гэта заўсёды добра, і гэта трэба трымаць беларускае пытанне на павесткі ў Вашынгтоне, каб там былі сустрэчы па Беларусі, бо Беларусю, як у Дзярждэпе, так і ў іншых амерыканскіх урадавых арганізацыях заўсёды займалася не вельмі шмат спецыялістаў. Фокус быў адданы, на жаль, іншым краінам нашага рэгіёну. Вступства мы зараз бачым. Але трымаць у фокусе Беларусь нават пад рознай оптыкай, гэта заўсёды важна. Мне вельмі складана ацэньваць, з якімі месседжамі там была Ганна Канапацкая. Я не ведаю, на жаль ці не на жаль, не бачыў ніякіх паведамленняў, што яна там могла абмяркоўваць. Я бачу нейкую кароткую звестку адносна Валерыя Цыпкала, і калі шчыра, я асабіста не зразумеў, навошта ён казаў там і абмяркоўваў тое, што было ў гэтым паведамленні. Літаральна, навошта гэта было, альбо проста дзеля таго, каб штосьці сказаць.
Вось, але ж нават гэта можа трышачку трымаць увагу амерыканскага ўрада на Беларусь. Ну да, з іншага боку, калі казаць про Цапкалу, мне такое ўражанне, што ён прыехаў туды вырашаць нейкія там пытанні свайго працадаўца, з кім ён там працуе. Потому что там былі там пытанні нейкай Афрыкі, там камп'ютарызацыі, нейкага штучнага інтэлекта, але каб прыцягнуць увагу, каб не паказаць, што ну беларускі палітык прысутнічаў там і як-то з беларускага пытання, то нешта там і пра Беларусь сказалі, але ну добра, шкада, конечно, што няма інфармацыі, чаго ж з такой помпай пісала пра візіт Канапацкая у ЗША, але ніякіх там справаздач, фотачак каля это самое дзе-нибудь там у кафетэрыі хотя бы Белага дома з кім-небудзь там і не выклала. Наш любіць імі папракаць. Ну можа і дзякуй Богу, можа і дзякуй Богу, што вось мы не ведаем, што яна там абмяркоўвала, вось а можа і наадварот, можа быць там сапраўды былі такія сакрэтныя і значныя перамовы, што не для публічнасці. Бачыце, вы тут больш аптымістычны за мяне, Зміцер. Давайте. Я больш канспіралагічны, можа, за вас у дадзеным пытанні. Давайте, Антон, звернемся да ситуации на Ближнем Усходе, докладней у ситуации с иранской военной кампанией, назовем это образно так. Вы, як адмысловец, як американіст, можете сказать, что ж таки, якія канчатковыя мэты пераследуе ЗША гэтай сваёй спецыяльнай военной операцией? Так, ну здесь насамрэч вельмі простае пытанне, але нам трэба трошачку пазанудстваваць, каб раскрыць вось мэты амерыканскага ўраду. Ужо не першае дзесяцігоддзя Злучаныя Штаты робяць усё магчымае, каб пазбавіць Іран магчымасці стварыць ядравую зброю. Гэта пачыналася яшчэ вельмі даўно. Мы можам памятаць тую славутую ядравую здзелку ўрада Барака Абамы, якая зараз лічыцца непаспяховай, якая была занадта кампраміснай, дала як рэсурсы, так і час іранскаму рэжыму на стварэнне яшчэ большай колькасці ядравых матэрыялаў. Зараз урад Дональда Трампа падкрэсліў, што ніякія кампрамісныя здзелкі кшталту таго, што тады зрабіла адміністрацыя Барака Абамы, іх не цікавіць. То бок іх цікавіць толькі перадача ядравых матэрыялаў, пазбаўленне Ірана магчымасці ствараць новыя ядравыя матэрыялы, абагачэнне гэтага урана, прыбіранне інфраструктуры і гэтак далей, прыбіранне іранскай ракетнай праграмы, якая таксама з'яўляецца як часткай стварэння ядравай зброі, так і шантажу суседніх краіну, прыбірання іранскіх проксі-сілаў, якія шкодзяць па ўсяму рэгіёну, і палітычныя змены ў Іране. І тут нам трэба трошачку больш падрабязна спыніцца на апошнім. Бо пад палітычнымі зменамі мы прывыклі разумець так званую дэмакратызацыю, гэта паліталагічны тэрмін, працэс, які вельмі моцна, вельмі глыбока даследчаны апошнія 3,5 дзесяцігоддзі, як на прыкладах постсавецкіх краінаў, так і іншых краін свету. Але ж мы ведаем, што бягучы ўрад ЗША адмовіўся так званай дэмакратызацыі ў іх разуменні. Яны іншымі падыходамі, але ж дамагаюцца таксама зменаў у іранскай палітычнай структуры, абапіраючыся на знешнія ўдары, на падтрымку іншых краін рэгіёна. Там можам узгадаць той жа Катар, Арабскія Эміраты, нават Азербайджан. Вось мінулыя суткі вельмі так рашуча адрэагаваў на удар з боку Ірана. І пад таксама ціскам таго, што кіраўніцтва Ірана адзін за другім выбіваюцца гэтымі кропкавымі ударамі, дамагчыся таго, каб да ўлады прыйшлі нейкія прадстаўнікі існуючых эліт,
якія будуць больш догавораздольныя, каб пайсці на вось пералічаныя мною раней патрабаванні Злучаных Штатаў. Зноў-таки не на саступкі, не мы перададзім палову ядравых матэрыялаў, не мы там знішчым толькі палову інфраструктуры. Не, тут Злучаныя Штаты цікавіць вось поўнае канчатковае прыпыненне вось пералічаных рэчаў. І калі там новы чалавек, які будзе на пасту, не ведаю, міністра абароны Ірана, там унутранай бяспекі, ксір, новый аятола, там хтосьці скажа не, добра, праз тыдзень будзе новая аятола, ему будзе задавацца тое ж самае пытанне. Калі адказ на яго не спадабаецца Ірану, прабачце, Ізраілю і Злучаным Штатам, і то праз тыдзень будзе новая аятола, новы міністр і гэтак далей. Адначасова з гэтым мы мусім памятаць пра існаванне унутранай дынаміцы, гэтага унутранага настроення, унутранага сацыяльнага ціску, на які таксама разлічваюць як фактор Ізраіль і Злучаныя Штаты. То бок, магчыма, нават будзе моцным падмуркам для зменаў у элітах, існуючых элітах у Іране, тыя пратэсты, якія яшчэ маюць свой патэнцыял у Іране. Мы можам спадзявацца, што яны былі не до конца прыціснутыя, не до конца знішчаны гэты патэнцыял. На жаль, вельмі нешмат інфармацыі, бо інфармацыя знутры Ірана вельмі абмежаваная, там вельмі складана давяраць тым ці іншым сродкам, але ж зараз таго, што яны дамагаюцца, гэта прыпыненне ядравай праграмы, ракетнай праграмы, шкодных проксі і палітычных зменаў. Падкрэслю, гэта не цалкам разбурэнне палітычнай канструкцыі, не знішчэнне цалкам рэжыма, не дэмантаж яго, прабачце, а нейкія, не знаю, не ведаю, пазітыўныя змены альбо нейкая эвалюцыя у пазітыўны бок. Вось мы размаўлялі у сераду з Розай Турарбекавай, яна рабіла свой аналіз, але з пункту гледжання вось ведання палітыкі і ўвогуле як гэта ўсё працуе з пункту гледжання вось іслама, ісламскай палітыкі тых вот дзяржаў, і яна кажа, што такое адчуванне, што, ну, безумоўна, спецыялісты па гэтым рэгіёне у ЗША, у Вашынгтоне ёсць, але такое адчуванне, што адміністрацыі Трампа гэтых спецыялістаў не слухаюць, абсалютна не чуюць і увязаліся ў нейкую авантуру, якая можа пагражаць, ну, калі не пачаткам Трэцяй сусветнай вайны, то прынамсі вялікім канфліктам у тым рэгіёне, які можа выліцца яшчэ і шырэй. Вот абстрэл Азербайджана таму прыклад, што можа пайсці некуды і далей туды за межы, на тое ж самае постсавецкае прастору. Да Беларусі, спадзяюся, там не дойдзе справа, але вон Кіпр ужо пад абстрэлам, пагрозай абстрэла прынамсі. То бок, як вот што, як рэагуюць эксперты у ЗША, наколькі там ёсць, ну, как бы згода з тым курсам, з тымі рашэннямі, якія былі прынятыя па вось іранскім накірунку Трампам? Гэта вельмі складанае пытанне, бо зараз экспертныя колы, як і ўвогуле амерыканскае грамадства ў Злучаных Штатах вельмі моцна палярызаванае. Гэта адбываецца ўжо не першы год, і ёсць колы таких вельмі верных прыхільнікаў палітыкі Дональда Трампа, які будуць усхваляць любые дзеянні Дональда Трампа, так і ёсць іншыя колы, якія датычныя на зараз апозіцыйнай дэмакратычнай партыі Злучаных Штатаў, якія будуць адмаўляць і казаць, што ўсё, што робіць урад Дональда Трампа, з'яўляецца цалкам глупствам і не адпавядае рэчаіснасці. Нам тут трэба трымацца ўсё-таки трышачку больш такой узвешнага падыходу і глядзець на існуючыя працэсы трошачку шырэй. То бок, вы узгадалі вось удар па Кіпру, які з'яўляецца сігналам не толькі для Злучаных Штатаў, а для таго ж Еўрапейскага звязу.
То бок зараз мы можем назіраць, нават мы можем чакаць пэўных актыўных дзеянняў з боку еўрапейскага звязу альбо краін чальцоў еўрапейскага звязу, бо ўсё ж таки абарончая палітыка з'яўляецца прэрагатывай краін-удзельніц, а не еўрапейскага звязу, які на дадзены момант не з'яўляецца абарончым у пэўным сэнсе саюзам. То бок тыя ж Францыя і Нямецчына ўжо трышачку так падвысілі ўзровень рыторыкі, і калі яны на самом пачатку альбо перад гэтай аперацыі не падтрымлівалі рыторыку Дональда Трампа, зараз яны ўсё ж таки бачаць, што ёсць досыць высокія шансы на пазітыўныя змены, на тое, што атрымаецца за невялікую колькасць часу перамагчы рэжым аятол, і такім чынам яны разлічваюць свае шансы і хочуць уключыцца у тую бойку, якая выглядае не вельмі рызыкоўнай, і якой можна таксама выйграць. Таксама досыць складанымі з'яўляюцца стасункі з Азербайджанам. Мы бачылі спадара Аліева у мінулым годзе ў Вашынгтоне падчас падпісання дамовы з Арменіяй, і, магчыма, рашучыя дзеянні з боку Азербайджана могуць быць таксама падтрыманы з Вашынгтона, бо зараз паміж гэтымі дзвюма краінамі існуюць вельмі такія досыць сяброўскія стасункі, нягледзячы на тое, што рэжым у Азербайджана гэта вельмі такая складаная рэч у сябе і ў пэўным сэнсе шкодная, і знаходзіць адрозненні паміж спадаром Аліевым і спадаром Лукашэнкі гэта такая досыць складаная задача. Адначасова з гэтым мы мусім узгадаць Турцыю, якая дагэтуль не прыняла ніякіх вельмі актыўных дзеянняў, але з'яўляецца, я тут нагадаю, самай вялікай арміяй у Европе. То бок, калі не толькі Ізраіль і Злучаныя Штаты актыўна ўключацца ў гэту бойку, то у Ірана не будзе ніводнага шанса перамагчы. То бок яны так ці тым ці іншым шляхом будуць пайсці на саступкі альбо на поўную капітуляцыю. Тут пытанне хутчэй за тым, ці і як хутка адрэагуюць іншыя краіны рэгіёна. Адначасова з гэтым я не хацеў включацца ў такую завочную палеміку з Розай Маратаўнай. Сапраўды, тут мы не можам дакладна казаць пра ўзровень той экспертызы, на якой абапіраўся Белы дом у прыняцці тых ці іншых рашэнняў, ці ёсць там моцныя спецыялісты, ці іх слухаюць альбо не, але ж складана адмаўляць у існаванні спецыялістаў па Блізкім Усходзе ў самім Ізраілі, у краіне Блізкага Усходу, якая, я мяркую, лепш за ўсіх разумее як шкодную сутнасць рэжыма Ірана і магчымасць атрымліваць выведкавую інфармацыю знутры Ірана і аналізаваць шансы альбо внутренныя працэсы. Усё ж такі Масад усе дзесяцігоддзі працаваў досыць добра. Я тут так асцярожна, аптымістычна гляджу на магчымасці Ізраіля дакладна і добра аналізаваць сітуацыю адносна іранскага рэжыму і магчымых пазітыўных зменаў у Іране. Ну, сапраўды, паначка напісала даволі слушна. Калі б не спрабавалі варушыць іранскі рэжым, якія вынікі былі б? Гэта тая гісторыя, калі ва ўсялякай гісторыі дрэнныя вынікі. Ну, сапраўды, калі паглядзець на тое, у які бок рухаўся у сваім развіцці, дакладней, у развіцці сваёй ваеннай, ракетнай, ядравай праграмы Іран, то калі б зараз яго не чапаць, чым бы это скончылася у выпадку з краінай, якая у сваёй нацыянальнай праграме, там, ці, скажем, нацыянальнай ідэі сваёй заявіла знішчэнне Ізраіля,
Ну так все одно б дайшло б до нейкага ядрового удара по Ізраілю там ці яшчэ што-небудзь. І тут мы маем невядома чым усё можа скончыцца, карацей кажучы, чакаць даводіцца спадзявацца на то, што ўсё ж таки нейкім чынам разруліцца. Але вось пра гэтае нейкім чынам разруліцца ўсё ж таки, калі казаць пра нейкую такую сусветную павестку по бяспецы, ёсць яна, выпрацаваў яе Мюнхен зараз ці не, хто што куды у які бок будзе бегчы у розныя бакі кожны, ці ўсё ж таки нешта агульнае распрацавалі? Так, сапраўды я б нават тут трошечку дадаў, што як толькі у Ірана дакладна была б распрацавана і зроблена ядравая бомба, іранскі рэжым станавіўся б літаральна недакранальным, бо ядравая зброя — гэта тое, што Злучаныя Штаты прымаюць досыць сур'ёзна, і пагроза ядравага тэрарызму — гэта вельмі сур'ёзная рэч. Вось, і ніякая аперацыя таго кшталту, якая зараз адбываецца на Блізкім Усходзе, она просто была б немагчымая, і рэжым аятол існаваў бы літаральна там яшчэ десятгоддзі, яны б сталі недакранальнымі. Вось, магчыма, добра, што гэта адбываецца зараз, а не пазней з выкарыстаннем ядравай зброі. Але ж мы не ведаем, як магло б быць. Што датычна Мюнхену і нейкай інфраструктуры бяспекі у свеце, я згодны, што Мюнхен выпрацаваў існаванне дызайну бяспекі як у Европе, так і ў усім свеце, але ж гэта быў не Мюнхен гэтага году, а Мюнхен мінулага, бо амерыканская адміністрацыя трымаецца падыходаў, якія былі агучаныя віцэ-прэзідэнтам ЗША Вэнсам, і не робяць уступкі сваім еўрапейскім партнёрам. Мы ўжо, падаецца, сёння пачулі заяву еўракамісара Кубіліуса, еўракамісара па бяспецы, аб тым, што хутчэй за ўсё падзеі на Блізкім Усходзе могуць паўплываць на магчымасць перадачы узбраення ва ўкраіну, бо зараз дакладна невядома, але па меркаванню экспертаў існуе пэўны дэфіцыт супрацьпаветранай абароны, і зараз Злучаныя Штаты мусяць абіраць, каму пастаўляць тыя ці іншыя ўзбраенні, і зразумела, што падчас бягучай вайны на Блізкім Усходзе, дзе ў іх вельмі шмат саюзнікаў, тут мы можам узгадаць тыя ж Эміраты, якія вельмі маюць сваю вельмі моцную бяспековую прамысловасць, але ж адначасова залежныя ад Злучаных Штатаў. Усё ж такі Злучаныя Штаты будуць аддаваць зараз перавагу блізкаўсходняму рэгіёну, і нават за грошы перадача ўзбраення ў краіне можа мець складанасці, то бок хутчэй за ўсё падзеі на Блізкім Усходзе зараз ужо адбіваюцца на тым, што адбываецца у нас тут літаральна побач. Адначасова з гэтым я б хацеў узгадаць вось канфлікт паміж Дональдом Трампам і кіраўніцтвам Іспаніі, які вельмі паказальны з пункту гледжання рэакцыі вышэйшай прадстаўніцы Еўрапейскага звязу па знешняй палітыцы Калас, якая так вельмі асцярожна нагадала, што ўсё ж такі гандлёвыя пагадненні з'яўляюцца прэрагатывай Еўрапейскага звязу, і уводзіць нейкія абмежаванні выключна для Іспаніі, гэта будзе з'яўляцца парушэннем тых ці іншых пагадненняў не з Іспаніяй наўпрост, а з еўрапейскім звязам. Пытанне, наколькі Дональда Трампа будзе цікавіць гэтая логіка. Мы мусім узгадаць такі палітычны анекдот, які прыпісваецца спадару Кісінджеру, які казаў, што ён не ведае,
каму ён мусіць званіць, калі ён хоча тэлефанаваць у Европу. То бок ён мусіць тэлефанаваць Брюссель, калі яго штосьці цікавіць у Іспаніі, ну, Брюссель скажа тэлефануць у Іспанію. Калі ён патэлефануе в Іспанію, то Брюссель скажа, не, ну, трэба тэлефанаваць было нам. Альбо трэба тэлефанаваць в Польшу, таму што яна, напрыклад, зараз, алё Кіпр зараз дакладна з'яўляецца, займае такое ротационное ганаровае месца краіны, якая узначальвае пэўнай структуры ў еўрапейскім звязе. То бок зараз Злучаныя Штаты літаральна вось сутыкнуліся з гэтым анекдотам у сваёй палітыцы з адміністрацыі Дональда Трампа, і іх не вельмі цікавіць, каму яны мусяць тэлефанаваць, альбо з кім яны мусяць вырашаць тыя ці іншыя свае пытанні. Ці гэта еўракамісар па бяспецы Кубілюс, ці гэта спадарня Калас, ці гэта кіраўніцтва Іспаніі. Калі ім не падабаецца палітыка тых ці іншых краін, калі яны лічаць, што яна не адпавядае інтарэсам Злучаных Штатаў, як яны іх разумеюць, то яны будуць весці вельмі жорсткую, нават агрэсіўную палітыку. Але у бягучы момант, калі краіны Еўропы і краіны Блізкага ўсходу, тая ж Украіна, вельмі моцна залежныя ад амерыканскіх узбраенняў, падобная сітуацыя з'яўляецца вельмі небяспечным фактарам, які можа прывесці да, на жаль, вельмі трагічных наступстваў. Антон, і на завяршэнне я хацеў бы звярнуцца ўсё ж таки да беларускай тэмы, але вось у кантэксце таго ж самага і іранскага вайны ў Іране, ці канфлікта, ці там спецаперацыі, як хто. Сёння Рыжынкоў, так званы міністр замежных спраў Беларусі, выказаў падтрымку Азербайджану у сувязі з абстрэлам з боку Ірана гэтымі беспілотнікамі аэропорта Нахичевани там и інших. Цитую. Глава МИД Беларуси в связи со случившимся инцидентом в Нахичевани выразил озабоченность эскалацией на Ближнем Востоке, отметив высокие риски дальнейшего расширения конфликта и вовлечения в него третьих стран. Ну, инцидент, эскалация, риски, ну, такое в нормальном там стиле Евросоюза, які там так само любит заклопоченность выказывать. Але мне просто цікава, і выказывание Лукашенко, які ён вось, это оценка ситуации, якую ён выказаў послу Ирана у Беларусі. Увогуле, як вы ацэньваеце вот пазіцыю, якую выбраў афіцыйны Мінск? Наколькі яна зручная, вот эта вот расцяжка паміж Вашынгтонам і Масквой, у якую сеў Лукашенко? Тут я б нават трошечку дадаў складанасцю, бо пытанне, як адрэагуе сам Крэмль на гэта, ці існуе тут расцяжка. Бо мы дагэтуль не ўбачылі ніякіх рашучых дзеянняў з боку Крамля. Так, была нейкая рыторыка, нейкія расійскія тэлеграм-каналы вельмі заклапоціліся Блізкім Усходам і так далей, але ж ніякіх практычных дзеянняў з боку Расіі не было. Таксама мы так на паверхні, але ж не назіраем актыўных дзеянняў з боку Китаю. Мы можам так трошечку экстрапалюючы зрабіць выснову, што зараз, як і ў минулы раз з Венесуэлай, беларускі рэжым так паспрабуе захаваць лицо, выказаць занепакоенасць, падтрымаць вельмі сімвалічна сваіх сяброў, альбо былых сяброў, альбо тых, каго яны лічылі сябрамі, а зараз сакратамі ў Злучаных Штатах, дзесьці ў Нью-Йорке знаходзяцца. Але ж тут трэба нагадаць, што заява, за якой не стаяць практычныя дзеянні, не з'яўляецца палітычным дзеяннем. І з боку амерыканскай адміністрацыі, безумоўна, зразумеюць, што так, рэжыму Александра Лукашэнкі трэба было захаваць лицо, вось нейкі палітэз і кагосьці проста на ўзроўні рыторыкі падтрымаць.
тое, што рэжым Александра Лукашэнкі вельмі так стрымліваецца называць, хто ж ваюе супраць Ірана, хто ж забіў Хаменеі і гэтак далей, падкрэслівае тое, што ўсё ж такі яны больш разлічваюць на Злучаныя Штаты, чым на выжыванне іранскага рэжыму. Увогуле рэжым Александра Лукашэнкі і сам ён асабіста як палітычная жывёла вельмі добра умее прыстасоўваюцца да зменаў у палітычнай рэчаіснасці. Так, яны спрабавалі з шэрагам іншых краін зрабіць нейкія саюзы. Сяброўства там не атрымалася такія часовыя партнёрствы без фактычнай падтрымкі ў момант, калі яна аказалася патрэбная. Падаецца, што вось у апошнія суткі аднавіліся дыпламатычныя стасункі паміж Венесуэлай і Злучанымі Штатамі. Мы можам зразумець, што Венесуэла пойдзе ў фарватары Злучаных Штатаў, што далей рэжым Лукашэнкі будзе толькі ўсхвалёўваць, бо Злучаныя Штаты зараз з пункту гледжання Лукашэнкі самая ўплывовая краіна і трэба да гэтага прыстасавацца. Што тычна нейкіх практычных наступстваў, так, была пэўная залежнасць у вайскова-тэхнічнай сферы, там на апошнія гады шмат падпісывалі нейкіх дамоваў аб вайскова-тэхнічным супрацоўніцтве паміж рэжымам Лукашэнкі і Іранам, памеры продажу нейкіх узбраенняў альбо кампанентаў складана дакладна ацаніць. Пытанне, наколькі рэжым Лукашэнкі сможа такі прыстасавацца і прадаць это камусьці іншаму, але ж хутчэй за ўсё гэты сябра Лукашэнкі выбыў з палітычнай арэны і доўга па ім плакаць у Мінску ніхто не збіраецца. Дзякуй вялікі. На жаль, трэба завяршаць нашу размову, але я спадзяюся, што неўзабаве мы будзем мець нагоду яшчэ раз сустрэцца з нашим экспертам, амерыканістам і дарадцам агентства еўраатлантычнае супрацоўніцтва Антоном Пенькоўскім. Так што да наступнай сустрэчы. На сёння развітваемся. Дзякуй вялікі. Подписывайтеся на YouTube канал Еўрарадыё, ставьте падабайкі, наскайце на званочак, расшэрвайце, калі для вас гэта бяспечна, сачыце за бяспекай абавязкова, каб заставацца разам з намі. Ну і калі ёсць у вас такая магчымасць, асабліва тыя, хто працуе ў Польшчы, вы маеце магчымасць 1,5% сваіх падаткаў праз ПІТ пералічыць на падтрымку працы рэдакцыі Еўрарадыё. А на сёння з Антонам развітваюся. Да сустрэчы. Жыве Беларусь. Жыве вечна.